Мне здавалася, што зараз мала хто ведае сучасных беларускіх пісьменнікаў. Так я паважаю Караткевіча, Богдановича, але гэта было так даўно, хто піша зараз. Я шмат часу згубіла на пошукі звестак пра беларускіх пісьменнікаў, але нічога новага я, на жаль, не знайшла. А я лічу, хто сапраўды шукае, той заўсёды знойдзе. І мы знайшлі і не проста беларускую пісьменніцу, а цэлую творчую сям'ю. Сустракайце, Людміла Рублеўская і яе родныя. Ну, адрозненне ад большасці беларускіх пісьменнікаў, я нарадзілася менавіта тут, у горадзе Мінску, так бы мовіць, дзіця асфальту. Тут я вырасла. Мой асноўны асяродак існавання гэта былі бібліятэкі. Я адразу была запісана ў некалькі бібліятэк з 5 гадоў. Потому что читала-то я с 3 годов, а в 5 я уже брала такие довольно важкие томы, одразу в нескольких библиотеках. И еще одна особливость такой моей биографии, что я народилась не просто у Минска, народилась каля Кальвары, каля Кальварийских могилок. Это такое место в городе, где, на мою думку, и на сегодняшний день самое такое знаковое место, где заховался дух города. Росла я у сям'і, где были одни жанчыны. Моя бабуля, моя мама и я. Первые мои верши записывала мама. Это значит, что я еще не умела писать. Литература, вот этот виртуальный свет, литерально стал, видать, моим життем. Вучилась у звычайной городской школе, районной такой школцы, и таких ось одинодумцев там не было. И школа – это для мяне было выпрабаванне характару, якое зрабіла з мяне тое, што сталася у тым плане, што навучыла пераадольваць перашкоды, ісці насупраць агульнаму меркаванню, адстойваць сябе. Пасля 8 класу, хаця мне былі добрыя вельмі адзнакі, я заўсёды была ўсё-такі выдатніцай, не таму, што я гэта хацела, проста так атрымлівалася. Я проста вырашыла, што трэба сыходзіць з маёй сяброўкай. Мы проста ўзялі даведнікі сярэдніх навучальных устаноў і выбралі такі вот найбольш творчыя прафесіі. І таму я выбрала сабе прафесію архітэктара. В маім уяўленні это было звязана з маляваннем, сапраўды нейкім чынам так. Я паступила ў архітэктурна-будаўнічы тэхнікум на аддзяленне архітэктура. Вось я там вучылася, я яго закончыла. А пасля я поступила ў літаратурны інстытут імя Горка на аддзяленне паэзія. Но справа ў тым, што я ніколі не хацела вот менавіта быць пісьменнікам. І пісьменнік гэта не прафесія. Я ніколі не думала, што і не збіралася пісаць дзеля грошай, зарабляць грошы з гэтага. Акрэсліць усе мае заняткі дастаткова цяжка. Я кажу, што я па жыцці проста чалавек актыўны. А галоўным чынам мяне цікавіць, каб заўсёды быў слой папулярызатараў і прапагандыстаў беларускай літаратуры. І вот гэта мне ўдаецца рабіць. Я сама гэтым займаюся. І калі мяне запрасілі працаваць у газету «Савецкая Беларусь», быць літаратурным аглядальнікам, я менавіта ўлічваючы вот гэтую сваю функцыю згадзілася. Ну, яшчэ шмат у мяне всякіх заняткаў. Нейкі час я працавала літаратурным загадчыкам літаратурнай часткі ў тэатры «Зніч». З Віктарам пазнаёміліся мы незвычайным чынам. 9 верасня моя сяброўка, аднакурсніца, она мне сказала, што хоча знайсці там на вышэйшых літаратурных курсах свайго земляка, але яе земляка не апынулася на месцы у пакоі. Тады я кажу, што а вось жа там мой земляк ёсць, давай хоць яго знойдзем. Не думаў, не гадаў, чуем, па калідоры нехта ідзе. А тут жаночыя абцасікі стукаюць, значыць, нехта падняўся на 7-е неба. Яго таксама ў пакоі не аказалася, але калі мы шлі назад, я бачыла, што мне насутыш па калідоры ідзе хлопец, які шырока адкрыў на мяне свае светлыя вочы. А сонца з вакна ў канцы калідора свяціла яго з-за галавы, а яго тады быў такі светлы вожык на галаве, і атрымліваўся такі вот німб, вот он ідзе на мяне такі па калідорах, глядзіць на мяне сваімі светлымі вачыма, вось, вельмі натхнёна.
Да кого? Ну, она говорит, вот, хочем Виктора Шнипа. Говорю, я. Заходь. Ну, Люда была сяброўкай, як заўсёды, з першага погляду, відаць, все так адбываецца. Людмила мне адразу спадабалася. Тым больш, што я яе яшчэ бачыў паўгода, больш, чым паўгода назад па тэлебачанні. Віктор Шніп якраз сидів у себе в вёсцы, глядзеў эту перадачу, яму дуже спадабалася, ён запісаў маё прозвішча і марыў калі-небудзь сустрэцца, пазнаёміцца. Ну, але ніколі не думаў, не чакаў, што пройдзе нейкіх там 8 месяцаў, і ў верасні раптам прыйдзе гэта Людмила Рублеўская сама да мяне. Вось як у фільме «Не виновата я», ён сам да мяне прыйшоў, тут сама прыйшла. Першым чытачом маіх твораў была Людмила, я яе чытаў творы. Ну, трэба дапамагаць, тут, як говорится, талентам трэба дапамагаць, а остальные проб'юцца самі. А жонцы тым больш трэба дапамагаць. Людмила стала на творчыя ногі, в тым сэнсе моцна трывала. І наша такая творчая сям'я не развалілася, размножилась. У нас 2 дзяцей, таксама творчых, Вераніка і Максим. Мастакі яны у нас. Вераніка, акрамя ўсяго, і вершы пісала, і друкавалася, і акрамя ўсяго яна цяпер грае бас-гітарыст рок-гурта. Максим, студэнт Акадэміі мастацтва на першым курсе, таксама вершы пісаў, друкаваўся. Па творчых набытках Людмила са свайго пакалення далёка, як говорится, абышла ўсіх. Таму што яна працаўніца. Людмила піша цудоўна, па-сучаснаму. І таму, як сказаць, мае імя, мае аўтарытэт. Я задаволены, што мне такая жонка. Памагаю, як памагаю. Не пісаць ж памагаю, але просто галоўна не перашкаджаю. Гэта займаюся, говорится, гаспадарка, якая ёсць, папугаем, дзецьмі. Адношуся я да творчасці бацькоў сваіх станоўча. У школе пачаў пісаць для сябе, не пытаўся у бацькоў. Гэта было спачатку так, пішу, а пасля, можа, нешта пакажу, каб яны чыталі. А так, я ніколі не думаў аб тым, што вось, раз бацькі пішуць, то я павінен. Я не вельмі люблю чытаць, і бацькоў так не зачытваюся, то, што яны пішуць. Кніг все больш і больш, поэтому, калі будзе час і жаданне, это будзе доўга. Пішуць добра. Беларуская літаратура ёсць. Яна нікуды не дзелася. Яна нічым не горшая за любую еўрапейскую літаратуру. Но, на жаль, канешне, сітуацыя такая, што калі прыязджаеш куды-небудзь выступаць, то можна пачуць ад дзяцей, як беларускія пісьменнікі яшчэ жывыя. Дык яна яшчэ ёсць і не зусім старыя, і не тыя, хто піша толькі пра вайну і вёску. Так што нам яшчэ пахаць і пахаць, уласна кажучы, так як у свой час Дуніну Марцынкевічу.